Раніца ў Гомлі пачалася неспакойна. Над горадам некалькі гадзінаў лётаў беспілотнік. Сірэны маўчалі. І гэта пры тым, што менавіта на гэты дзень на Гомельшчыне было запланаванае правяранне сістэмы апавяшчэння. Прамаўчалі і гомельскія ўлады. Афіцыйнага каментара не было. З'явіўся адно допіс у тэлеграм-канале, які звязваюць з мясцовымі ідэолагамі. У ім пагрозы гомельцам крымінальнай адказнасцю. Руслан Ігнатовіч. Паводле выдання «Флагшток» першыя паведамленні ад жыхароў з'явіліся каля 7:30. Сілуэт БПЛА тыпу «Шагет-136» прылетаў настолькі нізка, што відавочцы жартавалі. Маўляў, можна палку збіць. Дрон бачылі ў розных раёнах – цэнтральным, чыгуначным, савецкім. Палёт суправаджаўся характэрным гукам, які нагадвае працу мапеда. Такі расійскі дрон нясе смяротны боезапас да 50 кілаграмаў выбухоўкі. Гэтага дастаткова, каб ператварыць пад'езд жылога дому ў руіны. Пакуль сацыяльныя сеткі поўніліся паведамленнямі пра мапеды над шведскую горкай і старым аэрадромам, ідэалагічны апарат вобласці працаваў у сваім стылі. Тэлеграм-канал, звязаны з аблвыканкамам, апублікаваў допіс. У ім не толькі інструкцыя, што рабіць пры выяўленні дрона, але і напамін пра крымінальную адказнасць. Несанкцыянаваны распаўсюд звестак пра размяшчэнне або перамяшчэнне падраздзяленняў, узбраення вайсковай тэхнікі і боепрыпасаў да 3 гадоў пазбаўлення волі, у выпадку здзяйснення дзеяння групай асобаў да 6 гадоў. Журналісты «Зеркала» паспрабавалі высветліць, што адбываецца ў вайсковага камісара Гомельскага раёну Александра Пазнякова. Той заявіў, што беларуская армія, цытата, праводзіць заняткі і хвалявацца няма чаго. Адметна, што менавіта ў гэты час у Гомлі было запланаванае правяранне сістэмаў апавяшчэння насельніцтва. Аднак, калі над галовамі людзей ляцеў рэальны ударны дрон з выбухоўкаю, сірэны не спрацавалі. У час, як над горадам ужо лятаў вайсковы верталёт, спрабуючы перахапіць дрон, у гатэлях Гомля, куды мы патэлефанавалі, панаваў спакой. А насколько у вас безопасно? Я говорю, что читаю, что в городе, в Гомеле какие-то дроны летают. Ничего у нас не летают, это неправда. То есть можно спокойно приезжать, да? Ну, конечно, первый раз слышу. Ну, мы живем, все нормально. Как бы что-то такое, чтобы я не вышла на работу, серьезного не случилось. Чтобы что-то прям над нами что-то летало, ну, не знаю. Дети ходят в школу, мы ходим на работу. Ничего такого нет. Здарэнне ў Гомлі супала з атакаю Расіі па ўкраіне, падчас якой Масква задзеяла сотні ракетаў і дронаў. Украінскія маніторынгавыя групы не фіксавалі залёту ў Беларусь БПЛА з боку нашай паўднёвай суседкі. Гэта азначае, што «Шагет» мог трапіць у гомельскае неба менавіта з тэрыторыі Расіі. На гэты момант ясна адно, пакуль у Гомлі планава правяраюцца сірэны, якія маўчаць у момант рэальнай пагрозы, бяспека грамадзянаў застаецца іхнай уласнай справай. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Кіберпартызаны заявілі пра паспяховую атаку на серверы гарадзенскага прадпрыемства «Хімвалакно». Хакеры сцвярджаюць, што ім удалося парушыць фінансавыя, тэхнічныя і адміністрацыйныя працэсы ад працы бухгалтэрыі да продажаў і адгрузкі. Паводле хакерскай групы «Хімвалакно» сталася аб'ектам атакі, бо пастаўляе ў Расею поліамідную нітку. А там гэты матэрыял выкарыстоўваюць для абшывання браняваных камізэлек і вайсковых касак. Кіберпартызаны сцвярджаюць, што за сотні знішчылі ўсе 8 сервераў «Хімвалакна», а таксама пашкодзілі базы звестак, сістэмы кіравання бізнес-працэсамі і рэзервовага капіявання. Паводле хакераў на аднаўленне пойдуць тыдні, а частка даных страчаная незваротна. Таксама кіберпартызаны ўзламалі сістэмы аховы і відэаназірання. Некаторыя кадры апублікавалі на сваім сайце. За студзень на 1600 паменяла беларусаў, занятых у эканоміцы. Такія звесткі прыводзіць Белстат.
Тым часам Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця скарэктаваў прагноз росту беларускай эканомікі ў горшы бок. Яшчэ ў верасні аналітыкі ЕБРР прагназавалі сёлетні рост беларускага ВУП на 2,3%. Цяпер знізілі прагноз на 1%. Такім чынам, эксперты чакаюць росту эканомікі Беларусі на 1,3% ў 2026 годзе і ўсяго на 1,5% у 2027. 5 дрэваапрацоўчых прадпрыемстваў атрымалі чарговыя адтэрміноўкі па сваіх запазычанасцях. Усе яны мусілі пагасіць даўгавыя абавязкі да канца мінулага года. Цяпер тэрмін падоўжылі да канца студзеня года наступнага. Адпаведную пастанову прыняў Савет міністраў. Паслабленне атрымалі барысаўская, віцебская, гомельская і магілёўская дрэваапрацоўчыя фабрыкі, а таксама бабруйскі фандок. Варта зазначыць, што ўлады цягам прынамсі апошніх 20 гадоў намагаюцца рэанімаваць беларускую дрэваапрацоўчую галіну адтэрміноўкамі, рэструктурызацыяй даўгоў, ільготнымі крэдытамі і субсідыямі. Апроч гэтага, не меней за 4 мільярды долараў дзяржава патраціла на мадэрнізацыю 9 дрэваапрацоўчых і цэлюлозапапяровых фабрык. Такую лічбу называў яшчэ ў 2019 годзе тагачасны віцэ-прэм'ер Уладзімір Дворнік. Ад беспасярэдніх рэгіянальных цягнікоў паміж Віцебскам, Воршай і Смаленскам да стварэння беларуска-расійскага камітэту стандартызацыі. Парадак дня паседжання найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы шырокі, але ці дапаможа развязаць усе праблемы, што назапасіліся паміж Менскам і Масквою, перадусім эканамічнага характару. Ірына Дарафейчук. Развивать хаўрусніцтва на фоне, цитата, напружанай обстановки на заходніх межах. У прамове на паседжанні найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы Лукашенко чарговы раз паскардзіўся на санкцыі, ды заклікаў Расію да стратэгічнага партнёрства з фокусам на эканоміку. Технологический суверенитет, ставка на собственные ресурсы и компетенции, приоритет союзного продукта и защита общего рынка союзного государства – это те же самые рубежи безопасности, не менее важные, чем военные и внешнеполитические. Паводле Лукашэнкі таваразварот паміж дзвюма краінамі за 30 год вырас у 8 разоў, але побач з прыгожаю статыстыкаю трывожныя лічбы. Днямі іх агучыў міністр прамысловасці Беларусі Андрэй Кузняцоў. Летась толькі на расійскім рынку беларускія прадпрыемствы недаатрымалі $1 мільярд. Яшчэ амаль $500 мільярда экспартнай выручкі Расія не вярнула за прададзеныя туды тавары. Але залежыць беларуская эканоміка ад расійскай не толькі праз агульныя санкцыі ды вонкавы гандаль, кажа эканамістка Настасья Лузгина. Это касается и валютного рынка, потому что мы видим, как курс белорусского рубля реагирует, да, на то, как колеблется российский рубль. Это касается и инвестиций. Сёння амаль 2/3 прыцягнутых у Беларусь сродкаў прыпадае на расійскіх інвестараў. Найбольшая ж праблема для Беларусі ў гэтым выпадку тое, што Расія мала ўлічвае інтарэсы нашай краіны ў сваёй эканамічнай палітыцы, кажа экспертка. Вот как частично это было в случае с Россией, когда Центральный банк повысил ставки. То есть, естественно, Национальный банк Беларуси никак на это повлиять не может. Но для Беларуси это становится таким краеугольным камнем проблемы, потому что замедление последующее, которое последовало за этим в России, оно, соответственно, повлияло и на экономическую динамику в самой Беларуси. Яшчэ перад паседжаннем Лукашенко тэт-а-тэт сустрэўся з Пуціным. Размаўлялі 50 хвілінаў, аднак падрабязнасцяў размовы не падалі. Сярод жа падпісаных на паседжанні дакументаў дырэктывы пра ўзаемнае падтрыманне і супрацу ў галіне міжнароднага правасуддзя. Практычнай рэалізацыяй дамовы пра гарантыі бяспекі ў межах саюзнай дзяржавы Лукашенко назваў заступленне расійскага ракетнага комплексу «Арэшнік» на баявое дзяжурства ў Беларусі летась у снежні. Ірына Дарафейчук, Белсат. Агуркі ў беларускіх крамах пераважна расійскага паходжання. Наша краіна летась сталася галоўным пакупніком гэтай гародніны ў Расіі. Паводле Рассельгаснагляду на беларускі рынак трапілі 17 з 24 тысяч тонн агуркоў, якія прадала за мяжу суседняя краіна.
Паводле Белполу неабходнасць закупляць агуркі ў Расіі паўстала праз праблемы з мясцовымі вытворцамі. Апошні раз крамы адчулі нястачу агуркоў у студзені. Пры гэтым цэны вагаліся ад 7 до 15 рублёў за кілаграм. Тады праблемаю заняўся віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў, які загадаў ураду узяць сітуацыю пад кантроль. Пра дэфіцыт агуркоў і высокія на іх цэны неаднаразова казаў Александр Лукашенко. Слушайте, я вам говорил, постройте еще 10 теплиц. Мы знаем проблему. Надо огурцы, помидоры производить. Все можно производить и продавать. Прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктор Орбан апублікаваў у сацыяльнай сетцы экс-відэазварот да прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага з цэлым шэрагам абвінавачанняў. У прыватнасці, у спробах уцягнуць Угоршчыну ў вайну, у намаганнях разам з Брусэлем і вугорскай апазіцыяй прывесці да ўлады праўкраінскі ўрад, а таксама у блакаванні расійскага нафтаправоду «Дружба», які не працуе ўжо каля месяца. Пастаўкі расійскай нафты ў Угоршчыну і Славаччыну спыніліся 27 студзеня. Паводле украінскага боку прычынаю стаўся ўдар расійскага дрона па адным з аб'ектаў нафтаправоду на Львоўшчыне. Афіцыйныя ж Будапешт і Браціслава вінавацяць Кіеў у блакаванні працы «Дружбы». У выніку Славаччына спыніла аварыйныя пастаўкі электраэнергіі ў краіне, а Угоршчына заблакавала ёй вылучэнне пазыкі еўразвязу на 90 мільярдаў еўраў. А таксама блакуе прыняцце 20-го пакету санкцыяў супраць Расіі. Настасья Лукашенко жыве і вучыцца ў Расіі. Да таго ж выйшла замуж за грамадзяніна гэтай краіны. Эксклюзіўныя падрабязнасці з жыцця унучкі Александра Лукашэнкі ў сваім расследаванні прэзентавалі журналісты Бюро Медыа. Ян Федарович працягне тэму. Настасья Лукашенко, старэйшая дачка Дмітрыя і Ганны Лукашенко, з 2021 года жыве і вучыцца ў Маскве, як высветліла каманда расследавальнікаў. Бюро Медыа, пасля заканчэння прыватнай менскай міжнароднай гімназіі, яна паступіла на юрыдычны факультэт Маскоўскага дзяржаўнага універсітэту на кафедру канстытуцыйнага і муніцыпальнага права. Может быть, у семьи Лукашенко есть какие-то планы на то, чтобы Анастасия Лукашенко впоследствии стала, например, политиком, да, и работала там в сфере, например, законодательной власти. Настасья Лукашенко цягам некалькіх гадоў уваходзіла ў раду добраахвотніцкай студэнцкай дружыны юрфаку МДУ. Чальцы гэтага аб'яднання займаюцца не толькі ўнутрана-універсітэцкімі актыўнасцямі, але і падтрымліваюць расійскіх вайскоўцаў гуманітарную дапамогу, ды ездзяць на акупаваныя тэрыторыі Украіны. Праўда, Настасьі Лукашэнкі на відэа і фота з такіх выездаў няма. Яна, у адрозненне ад некаторых сваіх аднакурснікаў, не носіць георгіўскай стужкі ды віншуе з 23 лютага не расійскіх вайскоўцаў, а агулам мужчынаў. Желаем вам здоровья, счастья и мирного неба над головой. И пусть в ваших домах всегда царят уют, радость и любовь. Паводле Бюро Медыа, Настасья Лукашенко таксама выйшла ў Расіі замуж. Ейны меркаваны абраннік 22-гадовы нарадзінец расійскага Орску Дмітрый Елисеев. У красавіку 2024-го Настасья зарганізавала паездку ў Менск для іншых студэнтаў. У складзе дэлегацыі быў і Елисеев. На здымках пара трымалася за рукі ў палацы незалежнасці, ды абдымалася падчас экскурсіі на заводзе «Камунарка». Летась Лукашенко змяніла ў соцсетках прозвішча на Елисееву и пачала носить перстёнок. Глобально, конечно же, мы хотели сакцентировать внимание клана Лукашенко на том, что мы знаем, что у вас появился новый член семьи, возможный, и мы таким образом пытаемся как бы предупредить возможность вписать его в какой-то бизнес. Хотя, конечно, вряд ли они нас послушают. Чым цяпер займаецца Елисеев, невядома. У расійскай падатковай ён зарэгістраваны як самазаняты. А вось Настасья Лукашенко летась у верасні вярнулася на юрфак МДУ як першакурсніца-магістрантка. Ян Федарович, Белсат. Гэтую тэму абмяркуем у студыі «Белсат» з аўтаркай расследавання Ксеніяй Візніковцавай у другой частцы нашай праграмы, а пакуль да іншых навінаў. Поўдзень Беларусі адчуў подступы вялікай вады. Недзе падтапіла ўраджай клубніцаў, недзе вада падышла да вёсак.
На поўначы краіны пакуль яшчэ трымаецца снежная покрыва, але сіноптыкі абяцаюць хуткае пацяпленне і там. Дзяржаўныя службы заявілі, што сітуацыю з паводкаю трымаюць пад кантролем і, калі што, гатовыя да хуткіх дзеянняў. Аліна Скарбунова. Морозы ушли, начались новые испытания. Этот год явно готовит для нас много интересного. Надеяться на чудо глупо, поэтому пытаемся спасти будущий урожай клубники. Берасцейскія фермеры першымі сутыкнуліся з праблемай паводкі. Пацяпленне прыйшло ў рэгіён рэзка. Снег растаяў, а прамёрзлая зямля яшчэ не. Таму вада затрымалася на палях. Але паводка пагражае не толькі будучаму ўраджаю. Жыхар Маларыскага раёну паказаў, як вялікая вада падступіла да ягонай вёскі. Пакуль што такая сітуацыя только на поўдні краіны, але хутка яна чакаецца и на поўначы. В текущем году половодье будет более высокое, чем в последние годы. Максимальные уровни воды ожидаются близкими к средним многолетним значениям. Почти повсеместно вода выйдет на пойму, максимумы на большинстве рек приблизятся к опасным высоким отметкам, при которых ранее отмечались затопления прибрежных территорий. Наиболее сложная паводковая ситуация ожидается в бассейнах рек Днепр, Сож и Припять. Паводле МНС цяпер паводкавая сітуацыя характарызуецца як стабільная. Падтапленняў пакуль што не зарэгістравана, але тэарэтычна вялікая вада можа прыйсці ў 160 населеных пунктаў. Сформированы исходные отряды для оперативного реагирования на паводковую ситуацию. Организован ежедневный мониторинг гидрологической обстановки для оценки текущей ситуации. Кроме того, сформированы перечни технических средств, которые позволяют эффективно проводить аварийно-спасательные работы и обеспечить безопасность граждан при неблагоприятных условиях. Паводле Белгидромету, чым больш выпадзе ападкаў і чым вышэйшая будзе тэмпература, тым большая рызыка паводкі. Аліна Скрабунова, Белсат. У канцы выдання зноў пераносімся ў Гомель і прыгледзімся да тамтэйшых ходнікаў. Жыхары абласнога цэнтру масава скардзяцца ў соцсетках на іх абледзянеласць. Няма лёду толькі вакол дому, дзе жыве кіраўнік вобласці, пішуць гомельцы. Гомельскія вуліцы. Вашай увазе, без каментара. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. QR-код для пераходу на вашых экранах. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Вітаю, сёння прааналізуем візіт Лукашэнкі ў Маскву, якія страхі кіруюць ім і чаму Владзіміру Пуціну было нецікава слухаць свайго менскага хаўрусніка. А таксама даведаемся, якія сакрэты хавае ўнучка Александра Лукашэнкі Анастасія. Запрашаем у студыю Белсат. Праз імгненне ўжо студыя Белсат і, канешне ж, падрыхтавалі для вас пытанне, якое неўзабаве даведаецеся. Запрашаем. Студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І мы пачынаем, канешне ж, з апытання. Сёння мы для вас падрыхтавалі такое пытанне ў сувязі з тым, што над Гомлем лётаў сёння дрон. Ці усхваляваў вас дрон над Гомлем? Пытаемся мы у вас спадарства і даем 3 варыянты адказу. Так, баюся за сябе і родных, не, рэальнай пагрозы няма. І трэці варыянт, такі беларускі. Можа, так і трэба. Калі ласка, галасуйце. Галасаванне ананімнае, таму бяспечнае. Мы маем ужо першыя вынікі. Лідаруе варыянт «Так, баюся за сябе і родных», а варыянт «Можа, так і трэба» нечакана набраў ажно 23%. Зрэшты, памятаеце, як сам Александр Лукашенко неаднаразова скардзіўся на тое, што будзе, калі ж ён там дзесьці ў небе будзе ляцець, а дроны будуць у гэты час пралятаць побач з ягоным самалётам. Ну, мала ли што можа здарыцца, і акурат Лукашенко ў гэты час ляцеў, як вядома, у Маскву, ляцеў і сустрэўся ўжо там з Владзімірам Пуцінам і з іншымі расійскімі
расійскімі чыноўнікамі, пакуль у Гомлі лётаў дрон, хаця, в прынцыпе, для яго гэта не настолькі небяспечна. Магчыма, жыццёва важна, кажа ён, развіваць саюзніцкія стасункі і стратэгічную працу. Менавіта вось такі пасыл быў сёння агучаны ў Маскве на паседжанні найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы. Ён спаслаўся на напружаную абстаноўку на, цытата, заходніх рубяжах і неабходнасць супольна рэагаваць на выклікі. Выступаючы, Лукашенко паведаміў, што ў межах саюзнай дзяржавы ўжо рэалізуецца дамова аб гарантыях бяспекі. У тым ліку нагадаў, што ў снежні ў Беларусі на баявое дзяжурства быў пастаўлены расійскі ракетны комплекс «Арэшнік». Асобную ўвагу дыктатар надаў эканамічнай супрацы. Маўляў, за апошнія 30 гадоў тавараабарот паміж Менскам і Масквой вырас у 8 разоў, да амаль 55 мільёнаў долараў. Не ўтрымаўся Лукашенко, каб і ў Маскве не згадаць пра так званых беглых. Как только вы ввели дополнительные ласточки, мы их так называем, у нас огромное количество, миллионы белорусов поехали в Москву. И сегодня уже их недостаточно. Владимир Ильич должен заметить, мне вчера доложили как раз, наши беглые уже озаботились тем, что белорусы в Европу вообще не едут. Все едут на восток, меньше, конечно, в Китай, больше в Москву, в Российскую Федерацию. Таксама Лукашенко раскрытыкаваў глобальную гандлёвую сістэму і заявіў пра неабходнасць рабіць стаўку на ўласныя тэхналогіі і саюзны прадукт. Перад паседжаннем ён правёў закрытую сустрэчу з Уладзімірам Пуціным. Перамовы доўжыліся прыблізна 50 хвілінаў. Афіцыйна пра змест размовы не паведамляюць. Да эфіру долучаецца палітолог і прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў. Павел, добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечар. Ну а як вы лічыце, пра што размаўлялі Лукашенко і Пуцін перад гэтым паседжаннем цягам 50 хвілінаў? Думаю, не было ніякіх сур'ёзных размоў, бо звычайна, калі размаўляюць Пуцін і Лукашенко пра стратэгічныя справы, гэта доўжыцца некалькі гадзінаў. Гэта так можна прааналізаваць. Агульна, калі паглядзець на твары прадстаўнікоў расійскага боку, да і самога Пуціна, відавочна, быў такі глыбокі песімізм. Нейкай такой радушнай атмасферы падчас гэтай сустрэчы і выступа Лукашенка не было. І Мішустін сумаваў, і Лавроў нешта патыліцу чухаў, ну і Пуцін, відавочна, быў пафарбаваны, зроблены яму макіяж з чырвонымі вачыма. Думаю, што гэтая сустрэча неяк цяжка далася Расіі з прычыны таго, што ёсць значна большыя прыярытэты і задачы, якія трэба сёння Маскве вырашаць. І збольшага гэта абсалютна тэхнічная сустрэча, бо для рэалізацыі планаў расійскіх па далейшай інтэграцыі пытанняў стратэгічнага характару для Пуціна не абавязкова праводзіць такія мерапрыемствы і вырашаць пытанні там. Усё вырашаецца за закрытымі дзвярыма. Ну, можна дадаць, што таксама гаворка магла весціся па паглыбленню стратэгічнай супрацы, магчыма, па размяшчэнню дадатковых кантынгентаў расійскіх войскаў у Беларусі. Ну, але гэта мы і так пабачым толькі з цягам часу, і ніколі гэта публічна агучана не будзе. Але у той же час прэзідэнт Расіі Владимир Пуцін кажа пра тое, што працэс інтэграцыі мае узаемавыгадны і заканамерны характар. Вось калі мы кажам пра узаемавыгаднасць, ці сапраўды яно так, як кажа Пуцін? Расія заўсёды... Ввогуле мы не павінны нейкім чынам аб'ектыўна аналізаваць і прыдумваць нейкія катэгорыі для інтэграцыі. Інтэграцыя, як гэта і закладалася спачатку на сённяшні дзень, гэта працэс інкарпорацыі Беларусі. Легальны працэс інкарпорацыі Беларусі, што і адбылося з цягам часу, асабліва ў апошнія гады. Таму не важна, што там кажуць. Важна глядзець на мэты, важна глядзець на задачы. Асноўная задача – гэта
знішчэнне суверэнітэту і незалежнасці Беларусі, хаваючы гэта за прыгожымі дэкларацыямі, хаваючы гэта за прыгожымі працэсамі, такімі як інтэграцыя, якая нібы павінна палепшыць сітуацыю простых беларусаў. Агульна мы ж разумеем, што гэта працэс знішчэння Беларусі як суверэннай дзяржавы. Спадар Павел, пагаджуся з вами, што гэтае паседжанне было вельмі кіслым. Пуціну, відавочна, было нецікава слухаць Лукашэнку. Ён нават не мог уседзець у сваім крэсле і ледзь не засынаў. Разам з тым, ёсць адзін цікавы момант, які б хацелі паказаць нашым гледачам. Вось і акурат падчас візіту ў Маскву Лукашенка нечакана адказаў жартам на афіцыйны зварот, калі камендант Крамля Сергей Удавенко прывітаў таго словамі «спадар прэзідэнт», ён з усмешкай адзначыў, што менавіта глядзім відэа, якое апублікавала расійская прапагандыстка Вольга Скабеева. Господин президент, недавно хорошо бы свои слова дополнить, может, господин никогда пристали. Спадар Павел, ці сапраўды Лукашэнку вось так вельмі хвалюе вось гэты ягоны статус гаспадзін, прэзідэнт, бо, напэўна, добра ўсведамляе, што прэзідэнтам яго лічаць толькі ў Расіі, можа, яшчэ ў некалькіх іншых краінах. Я думаю, што гэта большая рэакцыя была на слова «гаспадзін», якое Лукашенко ніколі не ўжывае у сваіх зваротах, у сваіх размовах, нават з чыноўнікамі. І нават падчас гэтага выступу ён пачаў са слова «таварышы», так, па-камуністычнаму, па-савецкаму. То бок, калі мы бачым, што ў Расіі фармальна адбыўся пераход ад савецкага вакабулара, так, выкарыстоўвання палітычных словаў, зваротаў, уведзены былі гаспада, гаспажа, таксама міліцыя змянілася на паліцыю, то у рыторыцы палітычнай, у слоўніку палітычным у Беларусі засталіся ўсе тыя ж савецкія словы. Таварышы, гэта нашыя там задачы, нават у зваротах паміж вайскоўцамі і звароты да прэзідэнта звяртаюцца таварыш прэзідэнт. Таму я думаю, што, магчыма, менавіта вось гэтае слово «гаспадзін» Лукашенко не зусім успрымае, яму рэжа слух, бо ён неаднакратна казаў пра тое, што ён савецкі чалавек і такім савецкім і застаецца. Што тычыцца прэзідэнта, то тут я не думаю, што неяк інакш расійскі бок мог успрымаць Лукашенка. Для іх ён прэзідэнт, неважна, успрымаецца ли ён такім на Захадзе ці не. Калі мы кажам агулам пра мэты гэтай саюзнай дзяржавы, на ваш погляд, вось я так заўважыў, што усе чакалі перадусім гэтага званага абеда, які арганізаваў Уладзімір Пуцін. Дык вось гэтая саюзная дзяржава, каму яна найбольш важная, для каго яна мае большы сэнс, для Лукашэнкі ці для Пуціна? Яна мае сэнс перш за ўсё для Расіі. Як я ўжо казаў, інтэграцыя і саюзная дзяржава – гэта вынішчэнне суверэнітэту Беларусі. Беларусь ніяк не магла і не можа быць раўнай у гэтым саюзе. Гэта спосаб каланізацыі ці вяртання імперскай Расіі на мапу Европы. І мы памятаем, што гэты працэс пачаўся ў 90-е з жаданнем Лукашенка засесці ў Крамлі, што, канешне, было выкарыстана. І Расія жадала пашырыць гэты саюз. Былі такія планы, як паралельны працэс запушчана была еўразійская інтэграцыя з намаганнямі перафарматаваць гэта ў кшталт нейкага новага саюзу. Пакуль што да такой ступені інтэграцыі, акрамя Беларусі, ніхто не пагаджаецца. Тыя, хто не пагаджаецца і змагаецца за незалежнасць, Масква разбіраецца пры дапамозе в Украіне. Ну, а для Беларусі гэта вяртанне, па-першае, Беларусь губляе сваю суб'ектнасць геапалітычную, ну, а па-другое, для Расіі гэта магчымасць вярнуцца на мапу як супердзяржавы.
Калі вось яшчэ звярнуцца да выказванняў Александра Лукашэнкі і пра вяртанне пра працу беларусаў, пра тое, што яны масава ўсе едуць у Маскву. Вось ён заявіў пра тое, што ластаўкі, гэтыя хуткія цягнікі, запусцілі дадатковыя расейцы з Беларусі ў Расею. Ну і кажа, што вось ніхто не едзе ў тую Еўропу, а ўсе на ўсход едуць у Маскву. Ці гэта дасягненне, калі гэта так, і ці гэта не з'яўляецца, па суці, маніпуляцыяй, таму што у Еўропу беларусы не едуць, таму што цяжка атрымаць візу. Цяжка атрымаць візу, таму што Лукашенко пастаянна парушае межы еўрапейскага звязу рознага кшталту правакацыямі. То што тут ён хоча тады сказаць, што это выбар беларусаў, ці это ён сам паставіў такі выбар перад беларусамі? Ну, давайте шчыра, гэта праблема Еўропы, перш за ўсё. Калі Еўропа жадае нейкім чынам уздзейнічаць на Беларусі, на беларусаў, яна павінна пры любых абставінах мець значна больш адкрытыя межы. І фактам ізаляцыі агульнай, напрыклад, даволі моцная ізаляцыя з Літвой і Латвіяй, канешне ж, будзе карыстацца Расія. Няма візаў, няма межаў, спалучэнні, камунікацыі. Гэта ўсё інструмент каланізацыі Беларусі, пры тым усім, што Еўропа амаль цалкам зачыніла дзверы. Неважна, правакуе Лукашенко, не правакуе. Пры зачыненых межах ён таксама правакуе. І ад вось такой палітыкі, закрыцця межаў, ад палітыкі ізаляцыі, якраз такі губляе, перш за ўсё, Беларусь як краіна і губляе насельніцтва. Замест таго, каб спалучэнні цягніковыя пашырыць з Беларусю, з той же Літвой, з той же Польшчы, гэтыя пытанні ніяк не вырашаюцца і звязаныя з нібы нармалізацыяй сітуацыі на мяжы. Ну, не будзе яна ніколі нармалізаваная, пакуль вядзецца вайна ва ўкраіне, пакуль у Расіі сядзіць Путін. А змагацца за Беларусь неабходна. А змагацца ў сённяшніх умовах можна толькі пашыраючы камунікацыі, ствараючы умовы для таго, каб беларусы ездзілі не ў Маскву, а ездзілі ў Варшаву і ў Вільню. І пытанне, перш за ўсё, цягніковага спалучэння, яно на сённяшні дзень актуальнае, і яно важнае перад усім для беларусаў. Іншых механізмаў абмежаваць умовы, абмежаваць уплывы Расіі ў Беларусі няма. Рэальных фізічных механізмаў няма. І таму замест гэтых пустых дэкларацый адносна таго, што мы там з беларускім народам, мы яго падтрымліваем, ягонае змаганне, то проста дайце магчымасць спакойна, без праблемаў беларусам ездзіць у Еўропу. Вось гэта на сённяшні дзень прыярытэтная задача, і гэтую задачу ніхто не вырашае. Таксама падчас сустрэчы Пуцін, я ізноў жа вяртаюся да ягоных словаў, кажа пра тое, што ёсць гатовасць абараняць саюзную дзяржаву фактычна любымі сродкамі. Ён пра гэта кажа і ўслед паўтарае Міністэрства замежных справаў Расіі таксама пра менавіта патрэбу абароны саюзнай дзяржавы. Вот як да гэтага трэба ставіцца, улічваючы цяперашнюю ваенную супрацу Беларусі і Расіі? Гэтыя ўсе дэкларацыі даўно прапісаныя ў дакументах двухбаковых. У мінулым годзе ў сакавіку, хіба, калі не памыляюся, была прынята двухбаковая дамова і мемарандум, згодна з якой о гарантыях бяспекі для Беларусі, згодна з якой Расія дае гаранты, у тым ліку магчымасці выкарыстання ядзернай зброі, калі у выпадку, калі адбудзецца агрэсія супраць Беларусі. Гэта ўсё прапісана ў дакументах, гэта прапісана ў супольнай стратэгіі саюзнай вайсковай стратэгіі саюзнай абароннай дзяржавы. Гэта прапісана ў таксама вайсковай дактрыне саюзнай дзяржавы і Расіі. То бок нічога новага не было заяўлена. Ну, канешне, на такіх пустых мерапрыемствах нешта трэба ж казаць. Яны ўжо даўно, падкрэсліваю, выйшлі за межы фармальных працэсаў. Зараз Расія рэалізуе выключна свае інтарэсы ў дачыненні да Беларусі. Ёсць ядзерная зброя на тэрыторыі Беларусі, тактычная, відавочна стратэгічная, і таму гэтыя дэкларацыі проста прыгадванне таго, што ўжо даўно прапісана.
Ці Расія сапраўды будзе упісвацца ў Беларусь, калі нейкія адбудуцца працэсы. Ну, па-першае, ніхто ж на Беларусь не збіраецца нападаць. Калі Расія арганізуе нейкія правакацыі з мэтай выкарыстаць узбраенні і з мэтай пашырыць канфлікты з Захадам, то абсалютна неважна, напалі на Беларусь ці не напалі, просто ёсць план пашырэння вайны, і гэты план будзе рэалізаваны. Але пакуль Расія завязла ва ўкраіне, і наўрад ці можна чакаць такой маштабнай эскалацыі, якая магла перарасці у вайну. Так ці інакш, канешне, гэта яшчэ раз падкрэслівае стратэгічную залежнасць Беларусі і той факт, што Расія будзе бараніць у любым выпадку рэжым Лукашенка, бо рэжым Лукашенка цалкам адпавядае інтарэсам Расіі і яе палітыкі. Разам з тым яшчэ падпісалі некалькі дакументаў, сярод якіх дырэктыва аб узаемнай падтрымцы і супрацоўніцтве ў міжнародным праве. Спадар Павел, гэта, напэўна, пра тое, што калі пад трыбунал ідзе Пуцін, то разам з ім і Лукашэнку будуць судзіць, як? Гэтыя дамовы па супрацы на міжнароднай арэне яны падпісваюць, калі я не памыляюся, ледзь не штогод, дакладна там што 2 гады, яшчэ пры Макеі, і ў перыяд пацяплення адносінаў з Захадам Макей падпісваў з Лаўровым менавіта такую дамову па каардынацыі дзеянняў Беларусі і Расіі на міжнароднай арэне. Заўсёды Беларусь, асабліва ў межах, напрыклад, міжнародных арганізацый, ААН, галасавала так, як было патрэбна Расіі. І зараз гэта, па сутнасці, працяг на апошніх паседжаннях з Рады ААН, на якой, напрыклад, была прынята рэзалюцыя за мір стабільны ва ўкраіне, Беларусь прагаласавала супраць, як прагаласавалі некалькі дзесяткаў краін. Так, за вайну. Бо там падкрэслівалася цэласнасць тэрыторыі і незалежнасць, суверэнітэт Украіны. Канешне, Расія такую рэзалюцыю прыняць не магла, і разам з Беларусю, кем там, Нікарагуа, Буркіна-Фасо, яны прагаласавалі супраць. Нічога новага, ну, прынамсі, у дадзеным кантэксце няма, і, канешне, у плане міжнародных адносінаў Беларусь з 2020 году ўжо цалкам страціла сваю суб'ектнасць. То бок усе рашэнні ключавыя, якія датычаць інтарэсаў Расіі, яны прымаюцца ў адпаведнасці з інтарэсамі Расіі, а не ў адпаведнасці з інтарэсамі Беларусі, якія на сённяшні дзень ўжо расплыліся і падпарадкаваны стратэгічным інтарэсам Расіі. Так, ёсць і такія вынікі гэтай паездкі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, рух «Вольная Беларусь» на відэасувязі быў з намі. Яшчэ одна цікавая тэма ў нашым выданні студыі «Белсат». Унучка Александра Лукашэнкі, Настасья, імаверна, выйшла замуж за расейца. Пра гэта паведамілі журналісты і расследавальнікі з бюро «Медыа». Яе абраннікам стаўся 22-гадовы Дмітрый Елісеев, з якім яна пазнаёмілася падчас навучання на юрфаку Маскоўскага дзяржаўнага універсітэту. Паводле расследавання маладзёны зарэгістравалі шлюб год таму улетку. Афіцыйных заяваў з гэтай нагоды не было. Як сцвярджаюць журналісты, пара пазнаёмілася ў 2021 годзе, калі абое паступілі на юрыдычны факультэт МДУ. Увесну 2024-го яны ўжо не хавалі стасункаў і разам з'яўляліся на публічных імпрэзах у Беларусі. Паводле звестак ад кіберпартызанаў, маладзён неаднаразова прылятаў у Менск, у тым ліку на фестываль «Славянскі базар» у Віцебску. Летась у чэрвені Настасья наведала расійскі Орск, родны горад Дмітрыя. Расследавальнікі звярнулі ўвагу і на змену ў сацыяльных сетках. З восені 2025 года яна фігуруе як Настасья Елісеева. На фота таксама заўважылі заручальны пярсцёнак. Паводле адкрытых звестак, Дмітрый Елісеев зарэгістраваны ў Расіі як самазаняты, жыве ў Маскве ў кватэры, аформленай на маці. Ксенія Вязнікоўцава, журналістка бюро «Медыа», з намі на відэасувязі. Ксенія, вітаем у студыі «Белсат». Прывітаем. Добрый вечер. Добрый вечер. Ніхто ўжо не здзіўляецца пра расейскасці Александра Лукашэнкі. Столькі гадоў мы гэта назіраем. А ці вас здзівіла тое, што ягоная ўнучка вырашыла звязаць сваё жыццё з Расіяй?
Да, собственно, нет. Они, судя по всему, выбрали альтернативу БГУ. Вариант МГУ довольно-таки неплох, у нее довольно интересная специализация, конституционное и муниципальное право. С такой квалификацией в перспективе можно работать в органах законодательной власти, в министерствах, в силовых ведомствах. Я думаю, что у семьи Дмитрия Лукашенко есть большие планы на свою дочь, и в том числе на ее участие в политической жизни Беларуси. Видимо, поэтому была выбрана Москва. Но и опять же, не забываем, что поступали они в 2021 году, когда протесты в Беларуси еще не утихли, и уже тогда ходили разговоры о том, что частично семья Лукашенко чувствует себя не очень комфортно на родине. Возможно, этот выбор тоже был обусловлен и этим фактором. Вы кажаце пра тое, што, магчыма, ён разглядае палітычныя нейкія амбіцыі, палітычныя магчымасці для сваіх спадкаемцаў. Сыходзячы з чаго вы робіце такую выснову? Сугубо просто размышления, исходя из того, какая специализация была выбрана. Это абсолютно не гарантирует того, что в перспективе Анастасия Лукашенко может связать свою жизнь с политикой. Сёння звыкла вы робіце расследаванні пра чальцоў сям'і Александра Лукашэнкі, пра чыноўнікаў альбо бізнэсоўцаў, якія звязаныя з ягонай сям'ёй, і менавіта пра інтарэсы, бізнес-інтарэсы гэтых людзей. Але Анастасія Лукашенка, відавочна, не мае нейкіх пакуль уяўных, зафіксаваных ці пакуль не знойдзеных вамі пацверджанняў таго, што яна мае нейкі бізнес. Тым не менш, чаму вы вырашылі пашукаць крышачку больш інфармацыі пра яе, чымся, напэўна, беларусы ведалі да сённяшняга дня? На самом деле здесь интерес обусловлен исключительно расследовательской журналистикой. Наверное, этот ваш укор был бы справедлив где-нибудь год назад, но сейчас мы наблюдаем несколько иную ситуацию в Беларуси, когда непосредственно члены семьи Лукашенко начинают вступать в бизнес-структуры, заниматься фактически откровенной коммерцией и особо даже это не скрывают. То есть мы уже имеем случай, когда внук Лукашенко, Александр Лукашенко-младший, стал совладельцем частного бизнеса. Это первый зафиксированный случай в истории современной Беларуси, чтобы кто-то из клана Лукашенко напрямую вступил как собственник в какую-то частную структуру. Опять же, не забываем про мужа старшей внучки Александра Лукашенко, Дмитрия Дятлова, который вчера тоже был просто мужем Вики, а сегодня это довольно влиятельный человек, который в том числе управляет частью бизнес-холдинга рыбного Людмилы Неронской, близкой подруги семьи его тестя и тещи. Поэтому сегодня Дмитрий Елисеев — это просто выпускник юрфака МГУ, возможно, муж Анастасии Лукашенко, а завтра он может быть вполне частью бизнес-империи Лукашенко. Бок, в прынцыпе, яго можа чакаць лёс такога бізнес-уздыму ў нейкай ступені, бо звязаныя ён беспасярэдня з сям'ёй. Начнем с того, что они, судя по всему, проживают с Анастасией в России, а конкретно у Дмитрия Лукашенко тоже есть бизнес-интересы в России. Тот же торговый дом «БелАЗ», в котором такие специалисты квалифицированные, как Анастасия и ее, возможно, супруг, наверняка тоже найдут в себе применение. Поэтому все может быть, да, если действительно будет актуально и поступит предложение, велика вероятность того, что кто-то из них может согласиться или уже работает, в том числе в какой-то коммерческой структуре, связанной с Дмитрием Лукашенко или кем-то еще из семьи. Калі вы агулам шукалі інфармацыю пра Анастасію Лукашенко і трапілі на пост кшталту «Сёння ў мяне выходны, і, значыць, я магу мець сняданак а гадзіне дня». Якое ўражанне склалася? Ці гэта умоўна спроба такой баемнага жыцця паказаць, ці ўсё ж такі нельга так сцвярджаць? Здесь, честно говоря, сложно рассуждать. Мы тоже обсуждали это с коллегами в редакции. С одной стороны, наверное, несправедливо делать вывод по одному дню из ее жизни, когда информация публичная довольно обрывочная. А с другой стороны, да, это можно расценить как такого рода барские замашки, дрыхнем до обеда, потом ничего не делаем.
Разам з тым з адкрытых крыніцаў бачна, што абраннік не з'яўляецца нейкім багатым чалавекам ці выходзіць з нейкай багатай сям'і. Ці гэта значыць, што ў прынцыпе больш спадар Дмітрый Елісееў разлічвае на сям'ю Лукашэнкі, чымся сям'я Лукашэнкі на абранніка Анастасіі Лукашэнкі? Да, действительно, Дмитрий Елисеев из обычной семьи, у него растила его одна мать, бабушка и дедушка, у него нет каких-то состояний, у него из имущества, и то, которое записано на мать, есть 23-метровая квартира, да, в Москве, но, скорее всего, она оформлена в ипотеку на мать, которую они будут еще оплачивать много лет, если новые возможные родственники не помогут, конечно. Вот, поэтому, наверное, здесь, конечно, можно говорить о каком-то роде мезальянса, потому что Анастасия все-таки правопреемница клана Лукашенко, а Дмитрий это просто Дмитрий, и я не буду судить, как бы, есть ли у него какой-то личный интерес, вот этот вот финансовый, который он связывает с происхождением своей возлюбленной, поэтому, ну, я считаю, это просто даже некорректно обсуждать. Ксения, калі параўноўваць дзве сям'і, Віктора Лукашэнкі і Дмітрыя Лукашэнкі. Вось у каго больш фінансавых магчымасцей, у каго больш даказаных, в прынцыпе, журналістамі задзейнічаных схемаў у розных галінах бізнеса. Як у Беларусі, так можа быць і за межамі Беларусі. Што вам вядома, ці вы спрабавалі нейкім чынам таксама параўнаць вось уплыў старэйшага і сярэдняга сына Александра Лукашэнкі? Ну, оба сына Лукашенко путешествуют, ездят в различные, очевидно, официальные деловые визиты, в том числе там в Оман, в ОАЭ и так далее. То есть, ну, определить как-то по вот таким вот публичным появлениям, разделить сферы влияния довольно-таки сложно. И у Виктора, и у Дмитрия есть свои персональные кормушки, из которых они тянут деньги, да. У Дмитрия Лукашенко это БелАЗ и президентский спортивный клуб, куда, собственно, складываются все деньги. У Виктора Лукашенко это Национальный олимпийский комитет, плюс, конечно же, это бизнес Людмилы Неронской. Несмотря на то, что он официально зарегистрирован на нее, нет никаких сомнений в том, что у семьи Виктора есть там финансовый интерес. Вот, поэтому, так сказать, подсчитать, сколько у кого в скорбонке, это довольно сложно. Но определенно точно можно сказать, что у обоих суммы не маленькие, и уж точно сказать, что кто-то из братьев бедствует, невозможно. Даже по официальным данным, если смотреть по отчислениям ФСЗН за 2024 год, и у Виктора, и у Дмитрия приходят абсолютно разные зарплаты. То есть прям рубль в рубль. При том, что они не работают вместе, они работают абсолютно в разных структурах. Да? То есть даже это говорит о том, что они как-то пытаются уравнять свои права перед друг другом и быть как-то... Аднолькавыя заробкі. Вы маеце на ўвазе, што ў іх аднолькавыя заробкі, так? Да, Фактически. одинаковые зарплаты. Вот прям копейка в копейку. Ну, то есть вообще никакой разницы. Вот они просто круглый год получают разные зарплаты, разные суммы, но они у них все, ну, они одинаковые и у Виктора, и у Дмитрия. То есть это говорит о том, что они... Ну, наверное, для того, чтобы как-то уравнять, может быть, чтобы никому из братьев не было обидно, чтобы никто там себя не чувствовал обделенным, ущемленным или, наоборот, как-то возвысился в своих глазах перед братом. А ёсць нейкая паміж імі, можа быць, ну, не ведаю, конкуренция, альбо наадварот ёсць іерархія в сем'і Лукашэнкі? Ну, честно говоря, так глубоко я не посвящена в подробности жизни Лукашенко, но судя по тому, что изначально Виктор возглавлял практически весь силовой блок, наверное, я бы вот его выделила, может быть, как какого-то более влиятельного и успешного члена семьи Лукашенко. Ксения, ці чакаць новых расследаванняў пра чальцоў сям'і Лукашэнкі? Я думаю, што ўжо чымсьці здзівіць беларусаў пра гэтую сям'ю фактычна немагчыма, але вы кожны раз даказваеце адваротнае.
Да, расследования еще будут, работаем, еще немало расскажем и про самих членов семьи Лукашенко, и про доверенных им людей, и про бизнесы, с которыми они связаны, потому что мы считаем, что белорусам нужно знать о том, что происходит в стране. Лукашенко считает возможным лезть к нам и в трусы, и в кошельки, считать наши зарплаты, указывать, сколько нам рожать детей для государства и так далее. И я считаю, справедливым будет, если и белорусы узнают, что происходит в семье Лукашенко и сколько они зарабатывают, на что тратят и на кого. Вялікі дзякуй за працу вашу, канешне, за гэтую размову. Спадарства Ксенія Вязнікоўцава, журналістка з расследавальніцкага бюро «Медыя» была з намі на відэасувязі. Працягваем эфіры і ў новым выданні праграмы «Мне толькі спытаць» Глафіра Жук паразмаўляла з блогерам Паўлам Спірыным. Ягоныя палітычныя ролікі да 2020 года набіралі сотні тысяч праглядаў. Павел адсядзеў за кратамі 5 гадоў і выехаў у Літву. Чаму ён, будучы майстрам жыллёва-камунальнай гаспадаркі, пайшоў у дэпутаты? Што думае пра дэмакратычныя сілы і Святлану Ціханаўскую? Глядзіце цалкам інтэрв'ю на нашым YouTube-канале Белсат Лайф, а цяпер прапаную кавалак размовы з Паўлам Спірыным. Вы выйшлі на волю ў канцы 25-го года і фактычна да канца студзеня до пачатку лютага знаходзіліся ў Беларуси. Чаму не выехали тады адразу? Необходимо было провести определенные подготовительные действия для своей дальнейшей деятельности, а именно наладить контакты в Республике Беларусь среди тех, кто остался и поддерживает нашу деятельность. Потому что в эмиграции одни контакты, внутри государства контакты другие. Необходимо также было отдохнуть. Все-таки 5 лет лишения свободы, оно оставляет отпечаток. Поэтому я уехал в глухую деревню, привел себя в порядок, переговорил с людьми, узнал ситуацию внутри Республики Беларусь. Поговорили по закрытым каналам с работниками предприятий, сотрудниками государственных органов. Сделали все необходимые подготовительные действия для дальнейшей работы. Ну и после, как я закончил свои действия за городом, переехал в Минск, еще немного поработал в Минске информационно, обдумал дальнейшие действия, подготовился к переезду и переехал. Вы кажете, что вы размаўлялі з людьми, так? А як яны ўвогуле ішлі на контакт? Потому что люди в Беларуси боятся зараз размаўляць про политику. Я говорил с теми людьми, которые не боятся разговаривать. Мы общались только с теми людьми, которые готовят активные действия особого характера. Расскажите, калі ласка, что гэта за дзеянне, каб люди трошки разумели, про что вы кажете? Я думаю, люди внутри Республики Беларусь уже понимают, что Александр Лукашенко готовит втянуть Республику Беларусь в войну. Этого не желает абсолютное большинство населения Республики Беларусь, в том числе силовой блок. С гражданскими и силовым блоком мы подготовили ряд мероприятий, направленных на пресечение его противоправной деятельности. А именно, мы информируем людей о том, что с 2021 года в Республике Беларусь действует одна из многочисленных организаций, которые готовят смену власти в Республике Беларусь. В частности, в 2021 году была организована одна из таких организаций. И в дальнейшем был подготовлен так называемый приказ номер 7. Приказ номер 7 назван в честь праздника революции 7 ноября. Что это за приказ? Этот приказ означает следующее. В случае, если Александр Лукашенко объявляет мобилизацию и далее требует от населения идти воевать и убивать украинцев, либо других людей, то есть агрессия на Украину, либо направленная на Литву, она должна быть пресечена в соответствии со статьей 36 Уголовного кодекса Республики Беларусь не является преступлением действия, которые совершены в состоянии крайней необходимости. Втягивание в войну – это крайняя необходимость. Каждый человек, который хочет заниматься деятельностью, связанной с управлением государства, должен принять часть ответственности на себя.
Я также принимаю часть ответственности за Республику Беларусь на себя. А именно, я санкционирую и беру на себя ответственность за выполнение приказа номер 7. А именно, в случае начала войны каждый гражданин Республики Беларусь, независимо от того, является он гражданским, военным, он может быть простым сержантом, старшиной, прапорщиком, либо офицером, имеет право самостоятельно принять на себя должность судьи. Также он имеет право выносить приговоры. В соответствии с Уголовным кодексом Республики Беларусь у нас есть многочисленные разновидности приговоров. И в зависимости от ситуации на поле боя, либо в местах дислокации войск, приводить эти приговоры в исполнение на месте. Пераходзім да сталай рубрыкі, у якой разам з выданнем «Бэга-медыя» апавядаем пра жыццё рэгіёнаў. І першая тэма – лютаўская адліга ператварыла Берасці ў горад з амаль марскім пейзажам. Талыя воды затапілі набярэжную Францыска-Скарыны ля ракі Мухавец, а ў дварах з'явіліся імправізаваныя басейны. Камунальныя службы працуюць ва ўзмоцненым рэжыме, адпампоўваюць ваду і чысцяць ліўнёўкі. Аднак у сацыяльных сетках жыхары ўсё часцей жартуюць пра новыя аквапаркі. Менавіта так кажуць. Бо вада прыйшла не толькі на набярэжную, але і ў спальныя раёны. Паводле мясцовых тэлеграм-каналаў, пешаходную зону там заўважна падтапіла. Аднак спецыялісты запэўніваюць, сітуацыя пад кантролем. Тым часам у Трэцы і тык-току берасцейцы выкладаюць відэа з вадой у парках і дварах. У мікрараёне Паўднёвы парк на Жукова ўжо назвалі аквапаркам, а падобныя кадры з'яўляюцца і з іншых раёнаў гораду. Адліга зноў паказала праблемы з дрэнажом і ліўнёвай сістэмай. Людзі жартуюць, але і задаюцца пытаннем, ці будзе горад гатовы да наступнай вялікай вады. А цяпер Віцебск. Тут таксама пра ваду, але ўжо пра пітную. Жыхары некалькіх дамоў на вуліцы Цітова ўжо амаль 2 тыдні не могуць нармальна карыстацца вадою з-пад крана. Людзі кажуць, яна мае аранжавы або мутна-руды колер. Ваду называюць спрайтам і яблычным сокам, але за жартамі рэальнае абурэнне. Паводле жыхароў, пакуль сітуацыя істотна не змянілася, першыя відэа з незвычайною вадою з'явіліся ў тык-току. Адна з жыхарак эмацыйна звярнулася да ўладаў, заявіўшы, што ваду немагчыма выкарыстоўваць ні для піцця, ні для прыгатавання ежы, ні для гігіены. Праз некалькі дзён яна паведаміла, абяцанні ёсць, але чыстай вады пакуль няма. У каментарах людзі раяць звяртацца ў санстанцыю і патрабаваць пераразлік тарыфаў. Іншыя мяркуюць, што прычына ў старых трубах або магчымых аварыйных працах. Падобныя скаргі гучаць і з іншых раёнаў гораду. Жыхары адзначаюць, праблемы з якасцю вады ў горадзе ўзнікаюць не ўпершыню, але іх развязанне часта зацягваюцца. У Пінскім раёне фотакамера кантролю хуткасці апынулася проста на аўтобусным прыпынку. Відэа з радарам, усталяваным на прыпынку Ахова, каля аднайменнага паселішча, апублікаваў мясцовы жыхар у тык-току. Ролик хутка стаўся вірусным і сабраў сотні тысяч праглядаў. Карыстальнікі спрачаюцца, ці ёсць папераджальны знак і наколькі такое маскаванне законнае. Частка каментатараў упэўненая, знак пра кантроль хуткасці абавязкова павінен быць. Проста ён можа стаяць за кіламетр ці нават далей. А цяпер Белсат звяртаецца да нашых гледачоў, якія плацяць падаткі ў Польшчы. Вы можаце пералічыць 1,5% свайго падатку на падтрыманне нашых калегаў, якія летась выйшлі з турмаў. Дастаткова ўказаць беларускі цэнтр салідарнасці з пазнакаю Белсат, QR-код з інфармацыяй, як гэта зрабіць на вашых экранах. 2025 стаўся для нашага каналу асаблівым. Пасля гадоў зняволення на волю выйшлі журналісты і журналісткі Белсат. Іх засудзілі за прафесійную дзейнасць і асвятленне падзеяў у Беларусі. Цяпер шмат хто з іх пачынае жыццё наноў, ужо ў эміграцыі і без магчымасці адразу працаваць.
Мы з вами развітваемся. Нагадаю толькі, што мы сёння ў вас пыталіся, ці ўсхваляваў вас дрон над Гомлем. І вынікі фактычна не змяніліся. 70% кажуць пра тое, што баяцца за сябе і родных. 22% кажуць, можа, так і трэба. І толькі 6% не лічаць гэта рэальнай пагрозай. Так што беражыце сябе. Ну што ж, а мы развітваемся з Анастасіяй Русецкай і дзякуем вам за ўвагу. Да хуткай сустрэчы. Добрага вечара.